Хэллоуін – гэта найлепшы час глядзець хорары. І хоць я пішу гэты тэкст, калі ён больш за тыдзень як мінуў, а запісваю яшчэ пазней, у нас усё яшчэ восень. Лістапад, а не кастрычнік, але для мяне асабіста спукі сезон заўжды быў менавіта ў лістападзе, а не ў кастрычніку. У любым выпадку мяне адносіны з гэтым жанрам заўсёды былі складаныя. Да пэўнага ўзросту мяне пужалі нават самыя дробныя пужалкі. Напрыклад, гуляючы ў сталкер кліч Прыпяці, я штораз даходзіў да першай базы, а потым проста бясконца хадзіў па ёй, размаўляў па чарзе з усімі NPC і скрываў гульню. Мне страшна было наогул выйсці вонкі. Калі я крыху падрос, я паглядзеў некалькі класічных рэчаў накшталт чужога і злых мертвякоў, якія мне вельмі спадабаліся, але хутка ў мяне склалася ўражанне, што фільмы жахаў гэта такі вельмі нізкі і тупы жанр, бо на кожны фільм хаця б узроўню тых жа мертвякоў прыходзіцца некалькі дзясяткаў тайтлаў, якія могуць зацікавіць толькі сапраўдных анімэ-псіхаў, або іх няма нічога, акрамя гвалту, кішак і крыві, або танных скрымераў ці заезджаных прыёмаў тыпу здымак з камеры назірання таго, як сярод ночы дзверы ў пакоі герояў адчыніліся самі па сабе. Як страшна. Прайшлі гады, і ў мяне амаль такое самае стаўленне за невялічкім выключэннем. Я проста улюбёны ў артхаусныя хорары. Гэта тыя, дзе аўтары не проста хочуць хутка напужаць сябе чарговым рэскінам Майкла Майерса, а напужаць цікава. Магчыма, нават не напужаць, а проста выклікаць цікавую сумесь пачуццяў. Як у «Вядзьмарцы» з Аняй Тэйлар-Джой, цалкам заснаванай на новаанглійскім фальклоры, або ў «Пад скурай» з іншапланетніцай Скарлетт Йоханссон, якая забівае мужикоў, што да яе заліцаюцца. Ці ў фільме «Бо страшна» з Хаакінам Феніксам, правальнай, але ашалець якой крутой стужкай пра свет чалавека з паранояй. Ці «Мэнді» з Нікаласам Кейджам, нядаўняй «Субстанцыі» з Дэмі Мур, у «Спадчыне», першым фільме Ары Астэра, які я дужа хачу перакласці і агучыць. Ці як у кнізе «Дом лісця» Марка З. Данілеўскага, дзе старонкі могуць выглядаць вось так. Калі раптам знойдзеце яе на паперы, абавязкова купіце, цудоўная кніжка. Карацей, я люблю, каб было страшна, але з сэнсам. Вельмі люблю. І перад гэтым Хэллоуінам амерыканскае выданне Variety выпусціла спіс 100 найлепшых хорараў усіх часоў, у якім былі згаданыя многія з фільмаў, што мне дужа падабаюцца, што я вось толькі што пералічыў. А на вяршыні спісу стаяў фільм, назву якога вы дакладна чулі, хаця самі, хутчэй за ўсё, ніколі не глядзелі. «Тэхасская разня бензапілой» – гэта ўжо быццам не назва аднаго фільма, а характарыстыка ўсяго жанра слэшараў, страшных фільмаў пра забойцу, часта ў масцы, які па чарзе забівае групу людзей. І ў гэтым жанры спачатку з'явілася разня, а ўжо потым Арыяна Гранде, у сэнсе такая класіка, як «Хэллоуін», «Пятніца 13-го», фільмы пра Фрэдзі Кругера і больш сучасныя штукі накшталт Такера і Дейла супраць зла. Итак, 1974 год. Кинг Кримсон выпускаюць альбом «Red». У Стывена Кінга выходзіць раман «Кэры», а Тоуп Хупер, малады выкладчык каледжа і рэжысёр, збіраецца зняць свой другі фільм. Дагэтуль ён здымаў толькі дакументалкі і паўнаметражку пад назвай «Скарлупіна», нейкую шызу пра хіпі, якія знайшлі Бога ў падвале свайго дома. На IMDb гэты фільм мае рэйтынг R18+, і тэгі «Мужчынская галізна», «Крывацёк», «Галізна на дварэ», «Сімвалізм» і «Бойка на мячах». Упэўнены, што фільм геніяльны, але глядзець я яго, вядома, не буду. Тоуп нагледзеўся навінаў пра жорсткія забойствы ў ЗША, Уотергейтскі скандал, вайну ў В'етнаме і людзей, што страцілі працу праз тое, што іх замянілі машыны. Усё гэта і ператварылася ў выніку на тэхасскую разню бензапілой. Фільм пачынаецца са смачнага кадра двух паўзгнілых трупаў, якія нейкі прыкаліст выкапаў з магіл і прывязаў да помнікаў, зрабіўшы кайфовы арт-аб'ект. На фоне расказваюць, што цяпер у Тэхасе раскапваць трупы – гэта модная тэма, ніводная магіла не застаецца некранутай і ўсё такое. Навіны пра новы тренд даходзяць да Салі, каралевы крыку, і яе брата Франкліна, у якіх там ляжыць дзядуля. І яны вырашаюць сабраць сяброў і ў бусіку з'ездзіць наведаць старога. Запэўніўшыся, што выкапалі не яго, яны вырашаюць, раз ужо прыехалі, варта наведаць і хату гэтага самага дзядулі. Па дарозе туды яны праязджаюць скатабойню, і чэл, названы ў гонар чарнаскурага з GTA 5, пачынае расказваць пра шмат пакаленняў сваёй сям'і, якая там працавала, і тое, як цягам
год варварскае забіванне жывёлы малатком па галаве ў стылі ПВК «Вагнер» замянілі на гуманнае забіванне пісталетам з металічнымі стрыжнямі, якія з вялізнай хуткасцю залятаюць у галаву жывёлы, амаль імгненна яе забіваючы. Ад такіх размоў апетыт ува ўсіх у бусіку моцна сапсаваўся, і каб наладзіць атмасферу, яны вырашаюць падабраць бамжаватага выгляду хічхайкера. Той, аказваецца, шызікам не толькі з выгляду і расказвае, што яго сям'я таксама шмат пакаленняў працавала на бойне, але ад тэхналогій яны не ў захапленні. Забіваць кароў стала хутчэй, таму і людзей для гэтага цяпер трэба менш. Як вынік, яго сям'я засталася без працы, якой займалася шмат год. Плюс старажытнае мастацтва забойства малатком аказалася амаль забытым. А каб праілюстраваць свой расказ, Шыз дастае аднекуль уласнаруч зробленае фота ягонай працы на бойні. Тушы жывёл, куча крыві і кішак, карацей, рай мясаеда. Шыза выходзіць на новы ўзровень, калі гэты чувак пазычае кішэнны нож Франкліна, каб парэзаць ім сваю руку. Потым дастае палароід, робіць размытую фотку кампаніі і просіць у іх за гэта $2. Калі Франклін адмаўляецца, бо фотка занадта размытая, Шыз спальвае яе на нейкай паперцы, дастае ўжо свой нож і рэжа хлопцу руку. Для сяброў гэта робіцца апошняй кропляй, і яны выкідаюць Шыза з машыны. Паліва ў бусіку застаецца няшмат, таму кампанія вырашае спыніцца на запраўцы. Там прыемны, але шызаваты з выгляду ўласнік кажа, што паліва няма, але хутка мусіць прыехаць бензавоз, таму запрашае сяброў застацца на барбекю. Настойліва так некалькі разоў запрашае, але апетыту ў кампаніі ўжо няма, таму яны вырашаюць ехаць далей і неўзабаве дабіраюцца да дома дзядулі. На месцы героі крыху аглядаюць дом, а закаханая парачка з іх ліку нават знаходзіць час і месца крыху паціскацца. Парачцы перашкаджае Франклін, ад якога яны ідуць прагуляцца. На суседнім участку яны натрапляюць на дом, каля якога чуецца гул генератараў. Раз генератары працуюць, то на бензіне, а бензін ім патрэбны. Таму пара вырашае пагаварыць з жыхарамі дома. На груканне ў дзверы ніхто не адказвае, і хлопец вырашае пакінуць дзяўчыну звонку, а самому зайсці ўнутр ды пагаварыць з уладальнікам. Пара крокаў унутр, і з дзвярэй насупраць выходзіць бамбіза ў масцы з чалавечай скуры, б'е хлопца малатком па галаве і зацягвае ў сваё логава. Яго дзяўчына колькі хвілін сядзіць звонку, чакаючы хлопца, пачынае яго клікаць і вырашае пайсці за ім. Зайшоўшы ў дом, яна крыху блукае па будынку, заходзіць у запоўнены касцямі пакой, бачыць там і косткі жывёл, і косткі людзей, і нават лаўку, аздобленую рознымі косткамі. Разумее, што тут робіцца нейкі гамон, і пачынае крычаць. На крыкі прыходзіць скуратвары, хапае дзяўчыну і цягне ў сваё логава. Там ён падвешвае яе на круг, дастае бензапілу і ў яе на вачах наразае хлопца на сашыме. Надыходзіць вечар, і на пошукі парачкі ідзе трэці ўдзельнік іхнай групы несвядомых самазабойцаў. Пакуль Салі з Франклінам абмяркоўваюць планы на бліжэйшую будучыню, ён даходзіць да таго дома, грукае, каб пагаварыць з жыхарамі, а калі ніхто не адказвае, заходзіць унутр. Унутры ён ідзе прама ў логава забойцы, дзе чуе нейкія гукі з лядоўні. Хлопец яе адкрывае, і адтуль выскоквае яго паўмёртвая, паўзамерзлая сяброўка. Тут жа ў пакой заходзіць скуратвары, і лік становіцца 3-0 на яго карысць. Звонку сонца ўжо сядае, а да Салі з Франклінам так ніхто і не вярнуўся. Як бы цяжка не было ісці шукаць сяброў па дзікіх сцежках на калясцы, прыходзіцца вырушваць. Хутка брата з сястрой знаходзіць скуратвары з бензапілой і забівае Франкліна. Салі, застаўшыся без брата, бяжыць ад забойцы, а ён спрабуе яе дагнаць. Доўга спрабуе, вельмі доўга. Напэўна, гэтая сцэна больш за ўсё напружвае, бо доўжыцца невераемна доўга. Настолькі доўга, што ў нейкі момант да яе прывыкаеш і пачынаеш у думках падганяць забойцу, каб ён хутчэй яе скончыў, прама як з жывёлай на скатабойні. Але Салі роля жывёлы на скатабойні не дужа прываблівая, таму яна працягвае бегчы, нават забягае ў дом забойцы, спадзяючыся зачыніцца ў ім ды выйграць сабе крыху часу. Яна бяжыць уверх па лесвіцы і бачыць 2 вялізныя кавалкі вяленага мяса ў форме людзей. З півам проста выдатна зайшло, я лічу. Але піва няма, і за дзяўчынай гоніцца забойца, з кожнай секундай ламаючы дзверы ўсё мацней, каб залезці ў дом, таму яна скача ўніз і бяжыць далей. Неўзабаве яна дабягае да запраўкі, ля якой яны спыняліся ў пачатку фільма, і моліць аб дапамозе яе ўласніка і адзінага працаўніка.
Гукі бензапілы раптам змаўкаюць. Маньяк быццам бы знік, а ўласнік запраўкі супакойвае дзяўчыну і прапановвае адвезці ў бліжэйшы горад да паліцыі і ўсё такое. Калі ён выходзіць падагнаць машыну, Салі бачыць, як у ягонай пякельнай печцы сквырчыць чалавечае мяса. Дзяўчына разумее, што яму таксама давяраць нельга. Мужык нарэшце падганяе машыну, бярэ з яе мех і вяроўку і з вінаватай усмешкай пачынае ісці да Салі. Ён б'е дзяўчыну, звязвае яе і вязе ў той самы дом. Аказваецца, ён бацька скуратварага і таго Шыза, якога яны былі сустрэлі па дарозе. Бацька сварыць Шыза за тое, што ён ледзь не трапіўся, калі выкопваў трупы на могілках. Аказваецца, у самым пачатку фільма гэта рабіў менавіта ён. Ужо ў доме, па загадзе бацькі, браты выносяць з другога паверха адзін з кавалкаў вяленага мяса. Ён, аказваецца, жывы, і гэта 120-гадовы дзед скуратварага і яго брата Шыза. Яны прывязваюць Салі да крэсла, бяруць яе руку, робяць надрэз на пальцы і суюць у рот дзеду, каб той паласаваўся крывёй. Ад такой Шызы Салі вырубаецца. Ачомалася дзяўчына ўжо бліжэй да раніцы, калі сям'я вырашыла павячэраць ці паснедаць, не ведаю. Пакуль яна спала, яе пасадзілі ў галаве стала, але не столькі як пачэсную госцю, колькі як галоўную страву. Такі расклад дзяўчыне не падабаецца, і яна пачынае амаль няспынна крычаць, пакуль Шыз яе смяецца і расказвае, як яна зараз памрэ. Такую ганаровую справу вырашаюць пакінуць на 120-гадовага дзеда. Маўляў, ён за жыццё ўжо столькі жывёл забіў ударам малатка па галаве, што яшчэ адну заб'е з лёгкасцю. Ды і прыемна будзе старому ўспомніць былыя часы. Але спадар Нармас Падпівас ужо ледзь трымае малаток, не тое, што замахваецца ім ды забівае. Дзяўчына ўсё спрабуе адбіцца і, дзякуючы слабасці дзеда, у яе атрымліваецца. Яна выбягае з дома. Следам за ёй адразу кідаецца Шыз, а з невялікай затрымкай каб узяць бензапілу і скуратвары. Салі выбягае на дарогу і бачыць, як у ейны бок едзе фура. Спыняючыся, машына выпадкова пераязджае Шыза. Толькі кіроўца фуры выходзіць спытаць, што наогул адбылося, як да дарогі дабягае скуратвары з бензапілой. Кіроўца з Салі бягуць ад яго ў фуру, але разумеючы, што проста так яны ад чэла з бензапілой не збягуць, бегаюць ад яго вакол машыны. У выніку кіроўца б'е забойцу ключом па галаве. Той падае і рассякае сабе нагу бензапілой. Па дарозе едзе пікап, які Салі спыняе і залазіць у яго. Пікап пачынае ехаць. Салі істэрычна смяецца, разумеючы, што ўратавалася. Скуратвары, злуючыся, што згубіў патэнцыйную ахвяру, махае бензапілой на ўсе бакі ў промнях світанкавага сонца. Канец. І чым жа гэты фільм цікавей за стандартныя хорары? Дзе тут веганства? Цягам усяго фільма рэжысёр супастаўляе забойствы жывёл з забойствамі людзей. Нездарма забойцамі аказваецца сям'я былых супрацоўнікаў скатабойні. Больш за тое, іхны дом поўніцца мэбляй з чалавечых костак і прадметаў інтэр'еру з чалавечай скуры. Жахлівае відовішча, якое, замянім гэтыя рэчы на такія самыя жывёл, становіцца нармальным. Да таго ж ніводнага з персанажаў забойцы быццам бы і не змушаюць ісці ў свой дом, каб там забіць. Яны ідуць туды самі, быццам жывёлы, якіх канвеер вязе на смерць, а яны гэтага нават не разумеюць. Прычым фільм нават не такі мясны, якім падаецца адразу пасля прагляду. Гвалт тут не смакуецца так, як у многіх іншых фільмах жанру, а самыя агідныя сцэны хутчэй звязаныя з апісаннем таго, як тушы разбіраюць на бойні. Мінімальна набліжаецца да гэтага хіба сцэна таго, як на вачах у дзяўчыны скуратвары разразае яе хлопца, але і там амаль нічога нам не паказваюць. Затое некалькі разоў паказваюць крукі, на якія звычайна падвешваюць тушы жывёл. Але тут гэта робяць з людзьмі і падкрэсліваюць, што кароў у іх было прынята забіваць малаткамі. Менавіта малатком скуратвары забівае бальшыню сваіх ахвяр. А апошнія хвілін 20 фільма, напоўненая амаль няспынным крыкам Салі, адзіная цалелай, за якой усё гоняцца забойца, і гэта літаральна крыкі жывёл на бойні, якія ўжо ўбачылі, як забіваюць іхных таварышаў і разумеюць, што хутка тое самае здарыцца і з імі. І гэта не проста праявы майго сіндрому пошукаў таемнага сэнсу. Гэта літаральна тое, што пра фільм кажа яго рэжысёр і крытыкі, якія на выхадзе фільм засралі за эксплуатацыю гвалту, але праз пару дзесяцігоддзяў пачалі называць адным з найлепшых амерыканскіх фільмаў усіх часоў. Ну і Таранціна казаў, што гэта адзін з нямногіх фільмаў, якія ён лічыць цалкам дасканалымі. Насамрэч, я б мог яшчэ доўга працягваць, бо там і крытыка амерыканскага грамадства, і крытыка капіталізму, і крытыка ўсяго, што толькі можна раскрытыкаваць. Але мне пара фільмы агучваць, таму паставце лайк пад гэтым відэа, калі яно вам спадабалася, і падпішыцеся на канал. Таксама абавязкова напішыце ў каментарыях, як вам разня і што б мне яшчэ такога паглядзець, каб потым зрабіць агляды. Буду вельмі рады пачытаць вашыя ўражанні і рэкамендацыі. А яшчэ вельмі рады кожнаму, хто падтрымлівае мяне на Патрыёне. Без вас гэтага відэа не было б.
Асаблівы дзякуй тэлеграм-каналу выявы пустэчы, Дмітрыю Ляўковічу, Кінакіпе і Івану Бахціну. Сустрэнемся ў наступным відэа.